Перший проєкт видання «Лёс спартыўны», ініцыятарам якога выступіла прадстаўніцтва Нацыянальнага алімпійскага камітэта Беларусі ў Брэскай вобласці, быў рэалізаваны 7 гадоў таму. Новы зборнік таксама вынік працы журналістаў розных рэгіянальных выданняў вобласці, якія рыхтавалі матэрыялы для сваіх газет, а потым лепшыя з іх увайшлі ў кніжку «Лёс спартыўны». У газеце я шмат пішу на тэмы спорту. Часцей за ўсё пішу пра нашых самародкаў зямлі вацэйскіх, дастаткова многа, асілкаў, якія жывуць у аддаленых вёсках, змагаюцца, так бы мовіць, жалезам, перамагаюць, іх ведаюць і на абласным узроўні, на рэспубліканскім, поэтому рассказываю таким чином. Моими героями первым был Михаил Михайлович Комар, это заслуженный тренер по волейболу города Ганцевич, много его воспитанников играют в высшей лиге чемпионата Беларуси по волейболу, причем как среди девушек, так и среди мужчин. Второй герой – это Вадим Побудей, который известен брестчанам по выступлениям за футбольный клуб «Динамо Брест». В этом году он защищает цвета футбольного клуба «Ислыч», также в высшей лиге. И еще один человек – это Александр Рабцевич, капитан областной футбольной команды, который очень много лет отдал спорту. Аснову другога праекта выдання «Лёс спартыўны» складаюць нарысы аб спартыўных дынастыях і сем'ях, а таксама маладых трэнерах і спартсменах. Усяго 42 работы. Першымі новае выданне атрымалі ветэраны спорту, якіх спецыяльна запрасілі на гэтае мерапрыемства. А найбольш актыўныя аўтары артыкулаў былі ўзнагароджаны за сваю плённую і неабходную для нашчадкаў працу, прапаганду спартыўнага руху і здаровага ладу жыцця. Все сборники, которые издаются, ведь в это место приходят и дети, и взрослые, и спортсмены. Поэтому все ложится сюда и будет нашим фондом. И в дальнейшем, я думаю, накопится много материала, который можно всегда будет нашим будущим и олимпийским звездам, и людям, которые будут работать после нас, все это объединить вот в этом месте, в зале Олимпийской славы. Юрий Печвард, Грана Капян, телерадиокомпания «Брест».